зрителей звучит государственный гимн Республики Беларусь. Добрый день усім аматарам беларускага футбола. Город Слуцк вітае вас сёння у суботу 4 ліпеня, дзе на гарадскім стадыёне сыдуцца паміж сабой футбольны клуб Слуцк і футбольны клуб Астравец. Цікавае супрацьстаянне, нягледзячы на тое, што каманды знаходзяцца на розных частках турнірнай табліцы, але насамрэч слуцкую спіну дыхае СКА, нягледзячы на тое, што Слуцк лідер Макслайн першай лігі. СКА, дарэчы, свой матч зараз выйграе ў Слонім адбітам 3-1. Астравец жа ідзе у другой палове турнірнай табліцы, але трэба пад началеннем Івана Мігаля выйграваць, бо увесь чэрвень каманда сваіх заўзятараў перамогамі не радавала і ўжо здабыла сабе статус самай міралюбівай каманды першай лігі. Але ж каб не трымацца ў гэтым пелетоне, адрывацца далей, астраўцу трэба пачынаць перамагаць і будзе глядзець, ці можа атрымаецца сёння гэта зрабіць, хаця Слуцк прымае суперніка пасля даволі сенсацыйнага выніку, нягледзячы на тое, што сустракаліся дзве каманды зверху турнірнай табліцы, але Слуцк апошнім турам даволі сенсацыйна саступіў Слоніму 1-2 у тым супрацьстаянні. Астравец у сваю чаргу з мінскім Дынамо БДУФК згуляў нічыю 1-1. Будзем знаёміцца, гэта 90 хвілін, з вамі ў эфіры канала БФФ правядзе каментатар Іван Міцкевіч, і паціху будзем мы сачыць за пачаткам гэтай сустрэчы. Вітаем усіх, хто далучыўся да нашай трансляцыі. Невялічкі дожджык. Невялічкі дожджык у нас у Слуцку. І будзем глядзець мы за тым, як будзе развівацца сённяшняя гульня. Хуценька пачнем мы размаўляць пра склады каманд. Пачнем з гаспадароў поля. Футбольны клуб Слуцк. І сёння каманда страціла аднаго з найлепшых сваіх футбалістаў, цэнтральных абаронцаў Ігнатія Сідара. У яго 4-я жоўтая картка была ў Слоніме, і сёння Сідар сваёй камандзе дапамагчы не можа з-за дыскваліфікацыі. Яго памяняе Алексей Сямёнаў, але пра гэта ўжо можна было б і пасля сказаць. Прабяжымся па складах. Пачнем са Слуцка. Ілля Бранавец, галкіпер, 30-й нумар на яго цішоцы. Доўгі час Мікіта Робак абараняў слуцкія вароты, але ж цяпер вярнуўся на апошні рубеж менавіта Ілля Бранавец. Там есть переключаться? Будем глядзець мы за пачаткам сустрэчы. І
Пачнем размаўляць пра склад Слуцка. Ілля Бранавец, галкіпер, 30-й нумар на яго цішотцы. У полі яму дапамагаюць 5-й нумар Артур Чудук, 6-й Артём Толкін. Тым часам Слуцк падае ў штрафную. Федосаў з мячом сустракаецца, але Владзіслаў Дрозд выбівае мяч па-за межы сваіх валоданняў. Владзіслаў Шычоў, 9-й нумар, Павел Цыслікевіч, 10-й. Владзіслав Федосаў, 11-й, Андрей Рум з капітанскай павязкай нумар 15, Алексей Семёнаў, 16-й. Алексей Семёнов, 16-й. Вадим Курлович, 27-й. Андрей Шкондин, 44-й. Арсений Концедайлов, 77-й. Александр Гордейчик, галоўны тренер футбольного клуба «Слуцк». Что тычыцца Астраўца, то галкіпер этой команды, номер 82, Владислав Дрозд. У поле ему дапамагаюць 4-й Данил Прудник, 8-й Артем Давидович, 10-й с капитанской повязкой Кирилл Гончарик, 14-й Иван Мокшин, 18-й Роман Давыскиба, 22-й Матвей Калиновский, 44-й Глеб Крыўцов, 81-й Глеб Скрипник, 88-й Микита Якимович, 97-й номер у Данила Цыка. Галоўны тренер футбольного клуба «Островец». Галоўны тренер футбольного клуба «Островец» Иван Мигаль. И хутенько празмаўляем мы пра судзейскую брыгаду, але паглядзім за гэтай атакай Слуцка. І даходзіць там перадача да Цыслікевіча. Галоўны рэферы сустрэчы Павел Рудзенкоў, горад Гомель. Яму дапамагаюць два гродзенскіх арбітры, Віталь Кобаль і Віталь Адора. 4-й рэферы Алексей Григорьев. Ён прадстаўляе Слуцк, інспектор сустрэчы Станіслав Савіцкі, горад Мінск. Назіраем мы пакуль, як Слуцк трымае гэты мяч. Толкін адпраўляе мяч наперад, і там Шкондзін спрабуе выйграць барацьбу у Івана Мокшына. Барацьбу выйграў у суперніка Андрэя Шкондзіна, але прайграў полю, якое даволі вільготная ад дажджу. Вось так даволі рэзка Слуцк накрыла гэтай стыхіяй, і будзем глядзець, як футбалісты выйдуць з гэтай сітуацыі. Пакуль адбываецца у нас валоданне мячом ад Слуцка, Толкін надаў перадачу на Чудука. Чудук будзе мячом валодаць і зноў жа аддасць яго на Толкіна. Толкін далей наперад, там Крыўцоў выйграе паветра, але Рум на падборы. І Курлович сустракаецца з мячом, разганяецца атака праз Павла Цыслікевіча. Цыслікевіч моцна прабівае, Владзіслаў Дрозд забірае мяч у рукі. Глядзім далей за разгортваннем гульні. Цяпер Астравец у сваёй атацы. Артём Давідовіч уваходзіць у штрафную, падае, але робіць гэта не зусім дакладна. І удар ад варот у нас будзе адбывацца пасля гэтай падачы. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Глядзім далей мы за нашай сустрэчай і будзем назіраць на дзеянні каманд на полі. Пакуль што у нас даволі роўная гульня. Паўмоманты свае стваралі і Слуцк, і Астравец. Але ж да сапраўды небяспечнага эпізоду справа не дайшла. Глядзім за тым, як Артём Толкін зноў жа адпраўляе мяч наперад, спрабуе там слуцкія нападаючыя дацягнуцца да мяча, але ж не атрымліваецца іх гэтага зрабіць. І будзе Владзіслаў Дрозд уводзіць мяч у гульню. Пруднік
До речі, Даніл Пруднік починав у міжсезонні як гулець Слуцька. Прави на яго належаць мазырскай славе, але ж праз пэўны час аренда была скасаваная і Даніл Пруднік перабраўся ў Астравец. Тым часам Рум падае штрафную, трапляе ў Івана Мокшына і зарабляе першую галу ў нашым матчы для сваёй каманды. Будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Рыхтуецца Слуцк да падачы. І каля мяча зараз Арсеній Канцадайлаў знаходзіцца. Падыходзіў да яго Владзіслаў Сычо, але Канцадайлаў абірае варыянт з падачы, Глеб Крыўцоў там паветра выйграе і адпраўляе мяч туды далей на край. З ім сустракаецца Павел Цыслюкевіч, з ножа падае і з ножа астраўчане забіраюць за сабой падбор. Глядзім далей за дзеяннямі Слуцка. Падача ад Канцадайлава, пералятае двух партнёраў, даходзіць мяч да Цыслюкевіча, і той прайграе барацьбу Матвею Каліноўскаму, які вярнуўся у абарону і яшчэ і аут зарабіў на карысць сваёй каманды. Будем глядзець мы за далейшымі дзеяннямі футбалістаў абедзвюх каманд. Слуцк спрабаваў сваю атаку разгарнуць, зарабіў аут на сваю карысць. Яшчэ адзін стандарт на карысць Слуцка, але цяпер вуглавы. З далёкага ад нас правага края будзе Слуцк выконваць гэтую падачу. І ідзе ў нас уже 9-я хвіліна, другі вуглавы ў нашым матчы. Вельмі актыўна пачынае, спрабуючы выправіць слонімскую памылку. Неудалая падача, Якімовіч выбівае мяч са штрафной, але Слуцк на падборы. Курловіч закидывае мяч у валоданне Астраўцоў, удар па воротах, папярэчына. Зараз ратуе Владзіслава Дразда яго каманду. І Мікіта Якімовіч ляціць у контратаку, але там Павел Цыслюкевіч. Апошні эпізод напрацоўвае, як жа зараз Слуцк не здолеў забіць. Глядзім далей. Мы за падзенне, якія адбываюцца ў матчы. Толкін валодае мячом. І будем глядзець за закідам. Досаў зачапіўся, аддаў перадачу на партнёра. Шкондзін. Перадача наперад. Сямёнаў прастрэл. Залішняе дзеянне здаецца. Астравец выходзіць у свой контрвыпад. Цык спрабаваў тут выйсці. І не атрымалася у Даніла Цыка гэтага зрабіць. Аут на карысць Астраўца. Мы з вами пабачым. Пакуль што гаспадары амаль нічога, акрамя таго прарыву Артёма Давідовіча, гасцям не даюць стварыць. Якімовіч здолеў знайсці Даніла Цыка перадачай, той наперад. Артём Давідовіч не паспявае да мяча. Там Артём Толкін. Давідовіч адразу перарывае траекторыю на галкіпера. І будзем глядзець мы за падзеямі, якія будуць адбывацца на палове поля Слуцка. Аут на карысць гаспадароў. Павел Радзянкоў футбалістам слуцкай каманды паказвае, дзе гэты стандарт павінен выконвацца. Адпраўляецца мяч у нас далёка наперад, але там Мокшын на падборы і падключыць ён Владзіслава Дразда. Крыўцоў. Давыскіба. Роман Давыскіба разварочваецца. Сёння ён у ролі апорнага паўабаронцы. Прычым у першы раз за сезон часцей за ўсё гэтую ролю выконваў іншы гулец цэнтру поля Ягор Міхей. Сёння ён знаходзіцца на лаўцы запасных. Што тычыцца Слуцка, то Ілля Бранавец сёння на апошнім рубяжы. Замест Мікіты Робака выйшаў на поле Павел Цыслюкевіч. І з цікавага
Прапускае сёння гульню Ігнацій Сідар. Ён атрымаў у Слоніме 4-ю жоўтую картку. І сёння замест яго Алексей Сямёнаў дзейнічае у цэнтры абароны. Тройка цэнтральных абаронцаў Слуцка. Не самая тыповая фармацыя для нашай першай лігі. Але Слуцк так гуляе яшчэ з часоў існавання ў вышэйшым дывізіёне. Нагадаем, дарэчы, што 13 гадоў Слуцка ў другім памоцы дывізіёне нашага футбола не было. З 2013 года каманда гуляла непасрэдна ў эліце. Ганчарык аддае перадачу наперад на Якімовіча. Там у падкаце Сямёнаў добра дзейнічае. Пераходзіць у свой наступ Слуцкі. Уладзіслаў Дрозд мяч у рукі забірае. Даніл Пруднік адразу на Романа Давыскібу, той зноў жа на Прудніка. Валодае мячом, 4-й нумар Астраўца. Адгуляўся ён з Глебам Крыўцовым. Сёння, дарэчы, Іван Мігаль вярнуўся да сваёй першапачатковай ідэі ў цэнтры абароны загуляць менавіта гэтую пару. Многа Астравецкі, галоўны трэнер, спрабаваў эксперыментаў. Там і Артём Кільяманаў многа гуляў, і той жа Герман Жарнасек. Але вось да гэтага матчу мы прыйшлі менавіта за парай Пруднік Крыўцоў. І вось зараз у сваёй атацы Слуцк. Ляжыць на газоне Уладзіслаў Сычоў пасля сутыкнення з Глебам Крыўцовым. І будзем глядзець мы за аўтам на карысць Слуцка. Ляжыць Сычоў на газоне і адразу рыхтаваліся слуцкія запасныя да магчымага сцэнара з заменай, але ж узняўся Сычоў на ногі. Астравец мяч супернікам аддаў. І будзем глядзець мы за наступнымі падзеямі гэтага матча. Згуляў у нас фэрплэй зараз і валодае мячом Слуцк. Толкін адгуляўся на партнёра, гэта Рум. Наперад Андрэй Рум гуляе, але там паветра выйграе яго візаві Глеб Крыўцоў. Ганчарык у барацьбе са Шкондзіным апынуўся на газоне. Ніякага парушэння Павел Рудзянкоў не бачыць. Ну і дакладна дае вялікую планку барацьбы сёння арбітр. Тым часам зноў жа Слуцк у нас валодае гэтым самым мячом. Толкін на Рума. Сямёнаў, дарэчы, уздымаецца ў больш высокую пазіцыю, саступаючы месца ў цэнтры абароны якраз Руму. У нас тым часам падача. Іван Мокшын адпраўляе мяч па-за межы поля. Аут на карысць Слуцка. І удар ад ворот. Удар ад ворот мы з вами побачым зараз ад Владзіслава Дразда. Пакуль што адзін 100% эпізод узнікаў каля яго ворот, калі футбалісты Слуцка ў папярэчную патрапілі пасля вуглавога. Астравец у сваю чаргу ледзь нічога не стварыў каля ворот суперніка. Вось зараз можа штось атрымацца. Кірыл Ганчарык. У яго ёсць галявая перадача апошнім матчам. Ганчарык сам мяч ператрымаў, такое пачуццё. І Слуцку сваёй контратацыі. Канцэдайлаў, няўдалы разварот. І выходзіць мяч па-за межы штрафной, але ж працягваецца гэта атака другім тэмпам. Падача ў бок Сычова. І Роман Давыскіба выводзіць яго перадачай на Мікіту Якімовіча. Далей Давыскіба сам жа ў барацьбе не дазваляе суперніку ў контратаку збегчы. Дрозд перагуляў зараз Федосава і не дазволіў нападаючаму з мячом сустрэцца. Астраўчанам пакуль такое пачуццё трэба
адаптавацца да гэтага вільготнага натуральнага поля. Все ж таки команда на штучным газоне трэніруецца. І апошнія матчы на штучным полі праводзіла, напрыклад, з Дынамо БДУФК дома. Але быў матч з Салігорскам, напрыклад, дзе ў Астраўца быў зусім неблагі першы тайм, хаця там команда гуляла якраз на натуральным пакрыцці. Ну і мы з вами нагадаем, што толькі адна сустрэча ў гісторыі у Астраўца і Слуцка. Гэта матч апошняга розыгрышу Кубку Беларусі. Тады у 1/16 фінала Слуцк быў мацнейшы з лікам 3-0. Гуляючы у гасцях. І вось у нас астравец у сваю атаку выходзіць. Каліноўскі, прастрэльная перадача. Толкін выбівае мяч наўпрост на вуглавым. Будзе у нас небяспечны стандарт каля ворот Іллі Бранаўца. Будем глядзець мы за гэтым стандартам. І пайшоў яго выконваць капітан зелёна-белых Кірыл Ганчарык. Подача. Астраўчане па ветру выйграюць удар па воротах ад Давыскібы. Ратуе сваю каманду Ілля Бранавец. Вось гэта вопытны галкіпер, які яшчэ ў часы таго ж Барыса Панкратава ў Слуцку быў, сядзеў за спіной у былога трэнера галкіпераў барысаўскага БАТЭ. Потым з сыходам Панкратава загуляў ўжо сам Бранавец. І вось зараз дзеліць ён гульнявы час з маладым Мікітам Робакам. Нас тым часам прагучаў свісток арбітра. Падаецца стандарт ад Астраўца. Подбор за зелёна-белымі, не самы моцны удар здалёк. І Іван Мокшын у цэнтры поля мяч прымае. Яшчэ адзін закід. Крыўцоў скідае кудысьці на мяжу штрафной. Там случайны удар здалёк ад Арцёма Давідовіча. І ідзе мяч міма створа. Вось і госці адказалі сваім эпізодам на навал у Слуцка на пачатку сустрэчы. 19-я хвіліна, і у нас насамрэч мог ужо на табло ўсталявацца лік 1-1. Пры гэтым каманды пакуль яшчэ не забівалі. Што тычыцца астатняй праграмы сённяшняга гульнявога дня, Салігорск саступіў дома мінскаму Дынамо БДУФК 1-2. На 90-й хвіліне прапусціўшы другі мяч. Ніва Здоўбізна прыбіла, нельга ўжо па-іншаму сказаць, БАТЭ 2, 5-0. Сенсацыя ў Гомлі. Бумпром прайграе Оршы 1-3. Бойка лідараў турнірнай табліцы, адных з лідараў СКА Слонім 4-1 на карысць гаспадароў. Слуцк Астравец 0-0. Бранавец гучна крычыць, што ён будзе мяч забіраць. І ён жа гэта і робіць. Адгуляўся адразу галкіпер на Толкіна. Толкін далей на Чудука. І зноў Бранавец. Бачым, не хапае Слуцку ў гэтай першаснай стадыі пачатку атакі Ігнація Сідара. Трэба шукаць трэцяга, і трэцім цяпер выступае менавіта галкіпер. Парушэнне правілаў на Мікіце Якімовічы фіксуе Павел Рудзянкоў. Рэферы, дарэчы, з велізарным бэкграундам. Пачынаў ён працаваць яшчэ тады, калі Слуцк апошнім разам знаходзіўся ў першай лізе. Але з 2023 па 25 быў у Павла Рудзянкова ў кар'еры невялічкі перапынак. У нас тым часам яшчэ адзін стандарт. Астравец зарабляе на сваю карысць. І тут ніякіх трэба шукаць чорных катоў у чорных пакоях. Павел Рудзянкоў па сваёй іншай сферы дзейнасці мае прадпрыемства па грузавых перавозках, як атрымалася знайсці інфармацыю, і, магчыма, проста займаўся больш бізнесам. Рэферы
Добра, мы ведаем, што у арбітраў часцяком есть і другія, трэці працы, той же Ігор Шумілаў працуе ў гольф-клубе, у Алексея Кульбакова свая клініка, но у нас тым часам яшчэ адзін вуглавы, і вось бачым, як слуцкія болбоі цікава працуюць. Перад гэтымі стандартамі самі укладаючы мячы ў зону, адкуль будзе выконвацца падача. Падача на далёкую, занадта моцная, яшчэ і становішча па-за гульнёй. Фіксуецца арбітрамі. І будзе Слуцк уводзіць мяч ад сваіх варот. Паглядзім за гэтымі падзеямі, за гэтай спробай Слуцка разгарнуць атаку. Зараз, дарэчы, госці гаспадароў прыціснулі бліжэй да сваіх варот. І вось зноў жа да бранаўца мяч даходзіць, уключаецца актыўна ў прэсінг Мікіта Якімовіч. Шкондзін з вельмі высокай пазіцыі вяртаўся і зарабіў толькі аут на карысць сваёй каманды. Андрэй Шкондзін у нас рыхтуецца гэты стандарты выканаць. Цык. Аддае на галкіпера. Гэта Уладзіслаў Дрозд, і той на Даніла Прудніка гуляе. Пруднік зноў на Дрозда. Крыўцоў. Наперад адпраўляе на Каліноўскага, той спрабаваў да выскібу знайсці, не паспеў да мяча Раман Федосаў. У край перадача на Павла Цыслюкевіча. Цыслюкевіч з мячом сустракаецца, спрабуе ад супернікаў сысці. Яшчэ і паслізнуцца паспеў, але мяч для сваёй каманды Павел Цыслюкевіч, здавалася б, захаваў, але ж аут на карысць Слуцка. Не зафіксаваны аут на карысць астраўца, менавіта ад 10-го нумара. Мяч пайшоў па-за межы поля. Да выскіба адгуляўся з партнёрам. Астраўчане ў цэнтр на Крыўцова. Крыўцоў выбіваў, здаецца, у аут, але там зноў жа Павел Цыслюкевіч. Якімовіч чапляецца за мяч, скідае на Каліноўскага. І зноў Глеб Крыўцоў паветра выйграе. І цяпер валодае у нас мячом Слуцк. Курловіч. Шкондзін. Зноў жа яго гэта шырокая пазіцыя, на рума гуляе. Андрэй Шкондзін у нас сёння як латэраль. Выкарыстоўваецца, гэтак жа сама гуляе Павел Цыслюкевіч. Ён якраз з мячом, але там Глеб Скрыпнік у падкаце выбівае гэты самы мяч па-за межы поля, аут на карысць Слуцка. Закід на мяжу штрафной, падача, Крыўцоў на месцы. Сямёнаў скідае на партнёра. Гэта зноў жа Цыслюкевіч. Давідовіч, ляціць астравец у контрвыпад. Давідовіч каціць у край. Дзе Якімовіч знаходзіцца, зноў Давідовіч. І вуглавы для сваёй каманды Артем Давідовіч зарабляе. Яшчэ адзін стандарт у нас каля варот Слуцка. 26-я хвіліна ідзе. І пакуль гульня, якая пачыналася з велізарнай перавагай гаспадароў, змяшчаецца ўсё бліжэй і бліжэй менавіта да іх варот. Ёсць варыянты для розыгрышу, ёсць варыянты для падачы. Яна ідзе на бліжэйшую. Адбіваецца Слуцк. Але падбор за астраўцом. Закід яшчэ раз у штрафную. І там Ілля Бранавец мяч у рукі забірае. Адпраўляе яго моцна наперад. І чапляецца за яго Арсеній Канцыдайлаў. Супраць Глеба Скрыпніка ён на дрыблінгу штрафную аддае на Сычова, і той
Парушаючи правила супраць суперніка, спрабуе прабіць. У нас першая жоўтая картка ў матчу. Владислав Сычоў яе перад сабой бачыць, эмацыйна рэагуе. І вось такая неабавязковая насамрэч жоўтая картка, якая становіцца першай у нашым матчы. Владислав Сычоў за даволі простае сутыкненне і атрымлівае. Вы зараз Пруднік зноў жа з мячом. Адпраўляе яго наперад у бок Якімовіча. Якімовіч здолеў скінуць на Каліноўскага. Каліноўскі з мячом сустрэўся на Давыскібу, згуляў. Ганчарык і перадача дакладна ў ногі Артуру Чудуку ідзе. Сямёнаў, Толкін. І бачым мы, што Астравец усё актыўней у 4-4-2 перабудоўваецца. Хаця, падаецца, каманда часцей гуляе 4-3-3. Парушае правілы Глеб Крыўцоў супраць Сычова. І зарабляе права на стандарт ужо Слуцк. Вырашылі не падаваць. Толкін. Перавод на Чудука. І вось цяпер Чудук знаходзіць варыянт для падачы на Федосова, але там Глеб Крыўцоў першы ў паветры. І Арсень Канцыдайлаў пры прыёме мяча памыляецца. Каліноўскі гэтую памылку заўважыў, але не здолеў разгарнуць наступ сваёй каманды. Барацьба працягваецца за мяч з удзелам футбалістаў абедзвюх каманд. Цык каціць на Якімовіча. Якімовіч на Давыскібу згуляў. Той далей на Ганчарыка. Ганчарык спрабуе пратыкнуць на партнёра, але там Іван Мокшин не паспяваў да гэтага мяча. І вось зараз Глеб Крыўцоў вымушаны быў змяшчацца бліжэй да пазіцыі левага абаронцы, страхаваць Івана Мокшина, які наперад пайшоў. Сямёнаў адгуляў на партнёра. Гэта Толкін. Толкін, дарэчы, адзін з тых футбалістаў, якія малі вопыт гульні і ў адным і ў іншым клубе. Артём Толкін, дарэчы, сам по сабе гродзенскі, за многія клубы, дарэчы, свайго рэгіёну пагуляў. Там і Слонім можна ўзгадаць, з якога той пераходзіў у Слуцк. І той жа Астравец, ну і, в прынцыпе, можна пашукаць яго перыяд кар'еры у гродзенскім Нёмане, дзе Толкін дайшоў да дубля. У нас жоўтая картка нумар 2 у гэтым матчы для Артура Чудука. 2-0 па жоўтых. Абедзве яны футбалістам Слуцка былі прадэманстраваны. Роман Давыскіба, не Роман Давыскіба ўсё ж такі, Мікіта Якімовіч зараз падсадзіў цэнтральнага абаронцу суперніка на папярэджанне. Таксама добрая справа ў першым тайме для нападаючага. Усё ж такі можна наконт гэтай справы гэтага ж самага абаронцу і раскачваць далей. Тым часам Слуцк у сваёй атацы пасля няўдалага выхаду Астраўца. Сычоў з мячом сустракаецца. Вось зараз Федосаў, Владислав Дрозд, падвойны сейф. Ратуе зараз сваю каманду малады галкіпер, правы на якога Іслачы належаць, а сам ён з'яўляецца выхаванцам бабруйскай школы. Ну і вось Владислав Дрозд зноў жа для Астраўца становіцца героем, просто двойчы зараз выратаваўшы каманду ад немінучага прапушанага гола. Будзе жоўтая картка зараз, здаецца, Глебу Скрыпніку. Ідзе арбітр да той пазіцыі. Але ўсё ж такі не толькі стандарт. Слуцк хутка разгуляў, але хутка не значыць якасна. Мяч ужо на палове поля гаспадароў, валодае ім адзін з абаронцаў, але гэта Андрэй Рум, які спусціўся ў абарону. Ну і вось Слуцк
Будзе шукаць варыянты сваёй атакі. Няўдалы выхад. Цык. Ёсць Якімовіч, ёсць вольны Ганчарык. Але ж Даніл Цык сам цягне мяч да штрафной. І парушае правілы супраць суперніка. Можна было пад гэтага мяча пазбавіцца. І будзем глядзець. За стандартам на карысць Слуцка. Бранавец спрабаваў наперад адгуляцца. Давідовіч. Скідка, здаецца, у бок да Выскібы, але не такая моцная, як было патрэбна. І вось Слуцку атацы. Крыўцоў павінен зараз надзейна згуляць. Гуляе на галкіпера. Ну, Владислав Дрозд на Глеба Скрыпніка. Да Выскіба, далей на Цыка. Цык наперад. Ёсць скідка. Мікіта Якімовіч пад мяч спускаецца. Ганчарык. І ёсць перадача наперад. Ёсць вольная прастора ў Матвея Каліноўскага. Каліноўскі прабівае па варотах, але робіць гэта недакладна. Удар ад варот. Ляжыць на газоне Мікіта Якімовіч. І ёсць тут у гэтым эпізодзе пэўнае пытанне ў Паўла Рудзянкова. Да, Паўла Рудзянкова. Здавалася б, гуляў футбаліст Слуцка ў мяч у першую чаргу, але ж вось такія фалы па інерцыі яны могуць вызначаць пэўную ўвагу ад арбітра. Бранавец тым часам разгуляў праз Толкіна. Той на Шкондзіна. Шкондзін далей наперад. Сычоў. І скідка, якая даходзіць да Артёма Давідовіча. Даніл Цык з мячом. Захаваў яго для сваёй каманды, хаця можна было б і перадачу наперад прыдумаць. Да Выскіба. Скрыпнік. І зноў жа Пруднік. Пруднік на Скрыпніка. Той з мячом сустракаецца, але прайграе барацьбу футбалісту Слуцка. І выходзяць гаспадары у свой контрнаступ, але там зноў жа Даніл Пруднік уважліва за ўсім сочыць. Якімовіч. Ну і вось тут пытанне. Тут пытаннечка. Ляцеў у мяч Артур Чудук, але ж выцянутаю паветры ногой. І зноў жа Павел Рудзянкоў дазваляе весці барацьбу. Аут на карысць астраўца. Усё ж таки у нас сёння такія ўсё англійскае ў гэтым матчы, і надвор'е, і стандарты працы арбітра. Ну, гэта выбар кожнага рэферы. Хтосьці будзе свісцець кожны стык, хтосьці будзе даваць гуляць у футбол, і кожны з рэферы будзе правы у асобна ўзятай гульні. Слуцк выконвае падачу з аута. Толкін адгуляўся на Сямёнова. Няўдалая перадача. Матвей Каліноўскі і яго партнёры зараз замацоўваюць валоданне за астраўцом і будуць шукаць варыянт выхаду у пазіцыйны наступ. Ганчарык. Наперад перадача ў разрэз. Якімовіч паслізнуўся, але падмануў суперніка. Давідовіч 20 копеек ужо зарабіў. Збіваюць Артёма Давідовіча з ног, і гэта зноў жа жоўтая картка. Для каго? Для самого Артёма Давідовіча. За сімуляцыю. Ну, нешта тут цікавае. Ад Паўла Рудзянкова хочацца пабачыць паўтор. Дарэчы, Слонім забівае другі ў вароты СКА. 4-2 у нас у тым матчы. Паспрабаваў Артём Давідовіч знайсці лёгкі стандарт для сваёй каманды, але знайшоў жоўтую картку. Яшчэ адзін футбаліст, правы на якога Іслачы належаць.
Аут на користь Остраўца. Ну а калі б не было там сімуляцыі, то могла б быць і другая жоўтая для Артура Чудука, насамрэч. Сычоў на аператыўнай прасторы урываецца там у штрафную. Федосаў, Сычоў мяч прытрымаў, не здолеў падаць і аут на карысць Астраўца. Менавіта ад Сычова мяч пайшоў па-за межы поля. Сьомая хвіліна у нас падыходзіць да свайго сканчэння. 0-0 пакуль у Слуцку. Падача. З аута Ганчарык здолеў завалодаць мячом, але Якімовіч потым яго страціў. Чудук. На Курловіча, той далей на Сычова. Сычоў моцна наперад. Не Сычоў, ведаеце, Сямёнаў. Сычоў у нас наперадзе бегае. І вось зараз астраўчане такім выносам зарабляюць аут на сваю карысць. Закид наперад на Мікіту Якімовіча. Яшчэ адзін аут на карысць Астраўца. Давідовіч на Цыка. Цык спрабаваў поперак гуляць. Не атрымалася. І вось зараз контрвыпад. Не будзе даваць свісток у такім выпадку Павел Рудзянкоў. Ён паслядоўна выконвае ўсе свае рашэнні. Вуглавы для Слуцка на 39-й хвіліне. І пайшоў Арсень Канцыдайлаў. Гэта стандарт выконваць. Тут увага адразу на двух цэнтральных абаронцаў. Увага на Федосава, увага на Рума. На Рума, які застаўся, дарэчы, апошнім з абаронцам. Хаця ёсць яго якасці барацьбі там. Не даў Павел Рудзянкоў зараз гэты стандарт выканаць. Тлумачыць ён усе стандарты барацьбы паміж футбалістамі. Асабліва стандарты барацьбы з галкіперам. Падача на бліжэйшую. Федосаў скідае няўдала. Владислав Дрозд коротко разгуляў. Пруднік на дрыблінгу прыбраў Канцыдайлава. Закінуў наперад, але там Каліновскі прайграе барацьбу. Дубль нумар 2. Мацей Каліновскі з мячом сустрэўся. І аут на карысць Слуцка мы з вами пабачым. І гэты аут даводзіць мяч да Владислава Дрозда. Давыскіба на Прудніка. Пруднік высока ўздымаецца, Давыскібу аддае, зноў жа Пруднік. І няўдалая перадача, хаця там Даніл Цык усё добра зрабіў. Аут зарабляе для сваёй каманды 97-й нумар. І закидывае мяч у гульню, але там случайне гэты мяч перахапляюць. Скрыпнік. На партнёра Ганчарык. Ганчарык пяткай скідае на Давідовіча, той далей на Якімовіча. Цык пропускае, думаючы, што хтось пабег за спіну, а ніхто не пабег. Ну і у нас закид у бок Сычова, ніякага парушэння правілаў. Роман Давыскіба з мячом сустракаецца. Давідовіч.
На Каліновскага, той вяртае Давідовічу, Давідовіч у падзенні здолеў перавесці на партнёра. І тут няма парушэння. Павел Рудзянкоў много дазваляе. Вось зараз будзе жоўтая картка для Даніла Прудніка. Зрыў перспектыўнай атакі. Ну і тут нічога Прудніку не заставалася. Як парушаць? Бо збягаў супернік у добрую атаку. 2-2 по желтых картках у нас становится лик. И будем глядеть мы за гэтым. Стандартом от Слуцка. Рум здалёк пробивая, яшчэ суперника поспел збіць. Нават не Рум, а Цыслюкевич. Даволі падобныя яны спераду. Вось Астравец у сваім контрвыпадзе. Цык. Цыслюкевич тут дапрацаваў абароне. Якімович. На Ганчарык. Да Выскіба ўключыўся. Мокшин. На Давідовіча. Давідович барацьбу прайграў. Няўдалы варыянт зараз ад Федосова. Зноў жа атака. Астраўчан. 43-я хвіліна у нас ідзе. Падача. Выбіваюць слуцкія футбалісты мяч па-за межы поля. Здавалася, але паспелі астраўчане яго у гульні захаваць. СКА зноў жа робіць тое, што рабіў у матчы з БТ-2. Ледзь не разгубляў гэту перавагу. 4-3 Вячеслав Папава у нас афармляе дубль на 87-й хвіліне. 2 хвіліны асноўнага часу гуляць у матчы СКА Слонім. І яшчэ некалькі арбітр дадасць. Зноў жа Слонім можа паспрабаваць папіць крыві у аднаго з лідараў табліцы. Ну а СКА зноў жа можа, ведучы ў ліку 3-1, 4-1, даць суперніку у гульню вярнуцца. Нешта незразумелае насамрэч з маральным, псіхалагічным настроем у каманды Алексея Меркулова адбываецца. Але факт ёсць факт, маладыя хлопцы ўсё ж такі. І трэба і гэты вопыт таксама праходзіць. У нас тут часам Слуцк адбіваецца ад атакі Астраўца. Один матч у нас у вышэйшай лізе. А зараз ідзе паралельна з намі, дарэчы, стартавала сустрэча Нёмана і Арсенала. Там 1-0 на карысць дзяржынцаў да 45-й хвіліны. Справа ідзе, як і ў нас, толькі ў нас лік не адкрыты. Няма ў нас свайго Валерыя Гарбачка ў камандах. Цык. За мяч, здавалася б, зачапіўся, але супернікі выбілі. Сычоў. Наперад Федосаў. Няўдалая перадача. І даходзіць мяч до Владзіслава Дразда праз Івана Мокшина. Да Выскіба. На Ганчарыка. Слуцк, дарэчы, амаль не прэсінгуе, што цікава. Давідовіч. Даюць хлопцы Александра Гардзечка суперніку давесці мяч ледзь не да штрафной. І ўжо там сустракаюцца вялікай колькасцю сваіх футбалістаў. Цык прабівае па варотах, блакуецца гэтая спроба. І на гэтым усё, нічога не дадае Павел Рудзянкоў да асноўнага часу першага тайма. 0-0, але 0-0 вельмі цікавая у нас у Слуцку. І праз 15 хвілін адпачынку вернемся мы на гарадскі стадыён, каб далей сачыць за футболам.
Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Раз, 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 два, три. Я камеру прикрою. Смотри. Акционерное общество «Собственность» Раз, два, три, раз, два, три. Достижения республиканского конкурса потребительских Что еще раз? дешевый ассортимент и качество Ну, а сейчас? комбинации сахара. А по результатам периода за 2010-2016 год награжден гран-при этого престижного конкурса. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. А вот это трансляция, да, нижний? Выключение. Да, получается, и есть. Почему не? Сейчас же есть. А ты запрещение включение. Не, я хочу выключить, посмотреть, будет ли меняться звук. Смело. Все. Выключи. Раз, раз, раз. Знаешь? Раз, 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 раз. Не, зарубай микрофон. Вот этот. Он берет букву микрофон. Выруби вот здесь вот. Раз, раз, раз. Сейчас. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Ну, на этот приходит, на... Там не показывается даже. Он должен камеру как бы... Надо применить было. Ты не применил. На первый взгляд, Ты не применил. кажется гораздо больше белой. Но это иллюзия. Вам объясняют, что деньги в конверте – это выгодно и удобно для всех. Нет, И вы верите не поменялось. до определенного момента. Надбавки, прибавки, Да, микрофон как бы. Сейчас мы просто применим здесь. остается Раз, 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 два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, два, три. Открытие акционерного общества Устройство захвата видео. Это нижний. Устройство захвата не видео, это камера. Это нижний, да. Серенький. Он сейчас выключим, правильно? Правильно. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Я закрыл. Раз, раз. Я закрыл. Раз, раз, раз. Да, вот он и приходит на устройство, ну, он отсюда и приходит, потому что меняется волна. Естественно. 90% оборудования Откуда мы сейчас забили? производителей, качество которого Ничего не
Мы вяртаемся ў Слуцк, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння мясцовага Слуцка 2024 і Астраўца. 0-0 пасля першага тайма, але ведаеце, гэта такія 0-0, якія хочацца глядзець, якія цікава глядзець. Была у нас і папярэчына, і небяспечныя моманты каля і адных і іншых варот, і таму будзем мы чакаць цікавай гульні ў другім тайме. Падвойная замена рыхтуецца, як мінімум адна замена рыхтуецца ў складзе Астраўца, бачым мы. Александр Котляроў знаходзіцца у нас на броўцы. Ці нават падвойна. Не бачу я ні Артёма Давідовіча, ні Матвея Каліноўскага. Магчыма, флангі атакі будзе асвяжаць Іван Мігаль. Так, дакладна, там яшчэ і Артём Давідовіч у нас застаецца, ён каля броўкі знаходзіцца. Ну, Александр Котляроў выйдзе на другі тайм замест Матвея Каліноўскага. Хутчэй за ўсё. Дакладна бачым мы Котлярова на броўцы. Чалавек, які болей за 100 матчаў у вышэйшым дывізіёне правёў за Жодзінская Тарпеда, Мазырскую Славію. Много гуляў ён і за мяжой, былі перыяды ў Латвіі, у Кыргызстане. Дакладна, Матвей Каліноўскі саступае месца Александру Котлярову. Ну, Артём Давідовіч проста знаходзіўся на сваім левым краі каля броўкі і, здавалася, таксама можа пайсці на замену. Александр Котляроў атрымаў вітанні што свайго футбаліста, што суперніка, і рыхтуемся быць да пачатку тайма нумар 2. Слуцк без замен, Астравец з адной ракіроўкай пасля першага тайма. Хуценька пра склады мы з вами паразмаўляем. Пачнем з судзейскай брыгады традыцыйна. Павел Рудзюнкоў, Гомель, галоўны рэферы. Яму дапамагаюць Віталь Побаль, Віталь Дораш, арбітры з Гродна, чацвёрты арбітр Алексей Григор'ев, Слуцк і дэлегат АБФ, інспектор нашай сённяшняй сустрэчы, выбачаюся, Станіслаў Савіцкі, горад Мінск. Тым часам Астравец у сваёй атацы. Мікіта Якімовіч з мячом не сустрэўся пасля перадачы Александра Котлярова. Ну і тут, дарэчы, з выхадам 15-го нумара можа быць пэўная ракіроўка, што можа Глеб Скрыпнік вышэй згуляць у атацы, а Александр Котляроў якраз падстрахаваць партнёра у абароне. Прабежымся па складах з улікам замены. Пачнем са Слуцка, у іх нічога не змянілася. Ілля Бранавец, галкіпер, 30-й нумар на яго цішотцы. Палявыя: 5-й Артур Чудук, 6-й Артём Толкін, 9-й Владислав Сычоў, 10-й Павел Цыслюкевич, 11-й Владислав Федосаў, 15-й капітан каманды Андрей Рум, 16-й Алексей Сямёнаў, 27-й Вадим Курлович, 44-й Андрей Шкондин, 77-й нумар у Арсенія Канцыдайлава. Галоўны трэнер Александр Гардзейчык. І будзем мы пераходзіць пасля ўжо гэтай атакі да складу Астраўца. Тут Даніла Пруднік не дазваляе суперніку выйсці на палову поля сваёй каманды. Але вось зараз Сычоў сустракаецца з мячом. Перавод на супрацьлеглы край на Шкондзіна. Там Давідовіч адразу уключаецца ў барацьбу, але гэтую барацьбу прайграе. Падача, Крыўцоў здымае мяч з нагі суперніка, да выскіба. І гэта аут на карысць Астраўца. Што тычыцца складу зелена-белых, то Владислав Дрозд, галкіпер, 82-й нумар на яго цішотцы, Даніл Пруднік 4-й, Артём Давідович 8-й, Кирилл Ганжарык з капітанскай павязкай 10-й, Іван Мокшин 14-й, Роман Давыскіба 22-й, Глеб Крыўцоў 44-й, Глеб Скрыпнік 81-й, Мікіта Якімовіч 88-й, Даніл Цык 97-й і чалавек, які выйшаў на замену, Александр Котляроў, нумар 15, Іван Мігаль, галоўны трэнер футбольнага клуба Астравец. Вось такія ў нас справы на пачатак тайма нумар 2. І як жа зараз Федосаў выходзіць сам насам, прабівае і забівае. 1-0 робіць лік Владислав Федосаў на 48-й хвіліне. Памылілася, правалілася абарона Астраўца, і Владислав Федосаў свой шанец рэалізаваў. 1-0 на карысць гаспадароў поля. Становіцца у нас лік. І зараз корыць сябе Даніл Пруднік за памылку ў гэтым эпізодзе. Ну і традыцыйна ўжо для Слуцка дэманстрацыя
Леоніда Слуцкага на табло, вядомага расійскага трэнера, які зараз працуе ў Шанхай Шэньхуа. Ну, у нас тым часам 1-0 на карысць гаспадароў поля. І для Слуцка гэта значыць, што калі так усё і застанецца, то каманда будзе ісці першай у турнірнай табліцы на пункт, абыходзячы СКА-1938. Астравец тым часам зваліцца на 15-е месца ў турнірнай табліцы. Пад імі толькі 3 каманды: Юнікс Лабс, БТ-2 і Асіповічы. Цык. Парушае правіла Кірыл Ганчарык супраць Владислава Сычова. І будзем глядзець мы за пачаткам гульні ад Слуцка. Барнавец аддае перадачу на Артура Чудука. Той наперад, і там Владислава Федосова Даніл Пруднік да мяча не падпусціў. Зноў жа Пруднік выбівае мяч па-за межы поля. Аут на карысць Слуцка. Цыслюкевіч на Федосова. І даходзіць мяч да Андрэя Рума. Той спрабуе зноў жа зрабіць тое, што атрымалася ў галявой атацы. Цык. Ганчарык на Давыскібу. Давыскіба наперад. Якімовіч. Далёка ад мяча знаходзіўся Мікіта Якімовіч. Для таго, каб яго дагнаць. Чудук. Адпраўляе мяч наперад. Федосаў чапляецца, але там Глеб Скрыпнік на падборы. Няўдалая перадача. Канцэдайлаў на Сычова. Сычоў далей спрабаваў знайсці Шкондзіна. Знайшоў суперніка, які перавёў на галкіпера. Алеш Алексей Сямёнаў да падборы добра дзейнічае. Сямёнаў закід у бок Цыслюкевіча. І той няўдала прабівае ў бок варот. Чакаем мы наступных падзей у нашым матчы. Давыскіба на Цыка аддае. Катляроў. І той на Давыскібу. Зноў жа Крыўцоў. Наперад. Зноў жа Крыўцоў з мячом пераходзіць амаль уся лінія абароны Астраўца. Палову поля суперніка. Пруднік на Катлярова. Александр спрабуе ў цэнтр згуляць. Не атрымалася перадача, атрымаўся мурок з супернікам. І Даніл Пруднік з мячом на Давыскібу. Ганчарык. Адгуляўся наперад на партнёра. Якімовіч з мячом не сустрэўся. Але прайграе барацьбу і Владислав Федосаў Глебу Крыўцову. Давыскіба перагуляў Рума. Аддаў перадачу на Ганчарыка. Пруднік. Давыскіба. На Прудніка. Адразу два чалавекі на правым краі. Слуцкім дзейнічаюць. Александр Катляроў і Глеб Скрыпнік. Крыўцоў на Прудніка. Катляроў на Скрыпніка. Скрыпнік спрабуе зноў жа тонка на Катлярова згуляць, не атрымліваецца. Канцэдайлаў. Цык. Цык у барацьбе мяч захоўвае. Спрабуе наперад, там у галаву Руму трапляе. Закід у бок Цыслюкевіча. І Даніл Пруднік сочыць за гэтай перадачай, перарывае у Глеба Скрыпніка пэўныя праблемы зараз. Двойчы ён да мяча не паспявае. Яшчэ і прапускае паміж ног. Ну і тут ніякага парушэння правілаў не будзе фіксаваць Павел Рудзянкоў. Усё ён добра бачыў, што гульня была ў мяч. Андрэй Рум на Вадзіма Курловіча.
Што у нас будзе надалей? Надалей Чудук. Мяч атрымлівае. Падача. Глеб Крыўцоў. Высачэнны. Мяч здымае. Аддае перадачу на Давідовіча. Давідовіч ляціць па краі. Давідовіч адбягае аднаго суперніка, але не адбягае Артёма Толкіна. Шкондзін. Няўдалая перадача. Крыўцоў узняўся да паловы поля. Суперніка мяч перахапіў. І гэта аут на карысць Слуцка. У нас рыхтуецца замена у кагосьці з супернікаў сённяшніх. Здаецца, у Слуцка. Калі глядзець па актыўнасці на лаўках, але хтосьці з астравчан пераапранаецца. Трэба прабегчыся па лаўках запасных. А у нас пакуль што парушэнне правілаў і небяспечны стандарт можа быць каля варот астраўца. Што тычыцца Слуцка, Мікіта Робак, запасны галкіпер. З палявых могуць на поле з'явіцца Вадзім Цылуйка, Даніл Кірба, Ілля Цішуроў, Дмітрий Некрашевич, Марат Васількевич, Ярослав Яроцкі, Владзіслав Кульчыцкі, Владзіслав Чабатар, Богдан Куцы. Што тычыцца астраўца, Іван Фролаў галкіпер, Ілля Зайцаў, Александр Федосенко, Максим Бойченко, Радзівон Мядзведзеў, Ягор Міхей, Герман Жарнасек, Артём Кільяманаў, Артём Ганжуроў знаходзяцца ў запасе. Радзівон Мядзведзеў у нас пераапрануўся. Гэта замена ў складзе астраўца. Мікіту Якімовіча ён памяняе. Не хапае такое пачуццё актыўнасці наперадзе. Астраўчанам падача са стандарта. Крыўцоў першы на мячы, падбор за Слуцкам. І Слуцк зараз да Андрэя Рума мяч даводзіць. Той на край. Перавёў гэты самы мяч, удар здалёк. І вось яно акно для замены. Мікіта Якімовіч ідзе адпачываць, замест яго Радзіон Мядзведзеў, малады форвард, ураджэнец Пінска, выхаванец акадэміі АБФФ і Іслачы. І на паўнавартасным кантракце ён у астраўцы. Ірваў ён крыжаабразныя звязкі калена апошнім сезонам, але аднавіўся і нават у гэтым сезоне ўжо паспеў забіць. Прычым зрабіўшы гэта ў родным горадзе. У Пінску тады астравец гуляў 2-2. Цык на Прудніка. Той далей на Дразда. Давыскіба. Давыскіба шукае варыянт, знаходзіць Прудніка, будучы пад прэсінгам. Крыўцоў. Перадача ў край на Івана Мокшына, але перадача за спіну паспявае да мяча абаронца астраўца. Давыскіба, цык. Цык паляцеў наперад. Скінуў ніжэй на Глеба Скрыпніка, той далей на Александра Катлярова. Катляроў. Пруднік. Давыскіба. Крыўцоў. І даходзіць мяч да Артёма Давідовіча. Падача ў штрафную, Слуцк адбіваецца у гэтай магчымасці. І аут на карысць астраўца. Давыскіба адразу скідае наперад, але там слуцкія футбалісты выбіваюць мяч па-за межы поля. Аут на карысць астраўца зноў жа. Давыскіба. Цык. Не паспеў да мяча пасля няўдалага прыёма ад Даніла Цыка Александр Катляроў. Цык у барацьбе. Катлярова зараз паспявае на Давыскібу, той далей на Скрыпніка ў край. Скрыпнік бачыць урыванне Даніла Цыка. Цык. Цык на дрыблінгу супраць Сямёнава. Зарабляе вуглавы у гэтым эпізодзе. Але там Радзівон Мядзведзеў добра адкрываўся ў штрафной, можна было б знайсці нападаючага перадачай. Даніл Цык ідзе выконваць гэты стандарт.
Рыхтуецца падача, ці магчымы розыгрыш, паглядзім. Падача на бліжэйшую, здаецца, добрая задума, але там адразу два футбалісты Слуцка апынуліся, і Вадим Курлович выбівае мяч куды падалей да Владислава Дрозда. Той наперад. Зноў жа Дрозд. Крыўцоў. На Дрозда. Зноў Крыўцоў. Мокшин адгуляўся на Прудніка. Скрипник. Скрипник сам потягнул, хотя был Александр Котляров поблизу. Скрипник. На мяжу штрафной гуляет. Там Давидович. Давидович за мяч зачапился. Прибрал Шкондина. Давидович. Есть скидка на Давыскибу. И той не удало мяч прымалі. Там Глеб Крыўцоў. Цык. На Медведева. Медведев прокидывая себе на ход, але там уключается Павел Цыслюкевич. Вот так низом гуляя Илья Брановец. И зноў жа Данила Цык с мячом. Давыскіба. Ганчарык. Няўдалая перадача. Сычоў. З румам адгуляўся. Зноў жа перадача. Крыўцоў выйграе паветра. І аут на карысць Слуцка. Укінулі случайна гэты мяч, хаця пачакалі яны папярэджання арбітра, адкуль трэба уводзіць мяч у гульню. Ну і вось у нас Алексей Семёнаў з мячом. Чудук на Цыслюкевича. І да Крыўцова мяч даходзіць, але там у падкаце Рум. І аут на карысць Слуцка. Вяртаюцца яшчэ некалькі футбалістаў Астраўца з зоны размінкі. Ідзе там ротацыя в этой самой зоне. А тым часам Александр Котляров падае. Радзівон Медведев на гэтую падачу не рэагуе. Хаця можна было нападаючаму зараз паспрабаваць згуляць, але занадта далёка ён забег да гэтага мяча. Пайшоў мяч па-за межы поля, аут на карысць Астраўца. Давыскіба на Крыўцова. Ну, у нас працягваецца насамрэч такая гісторыя, што Астравец Слуцку нават не забівае у асабістых сустрэчах. 0-3 у кубку, 0-1 зараз. І гэта Роман Давыскіба. Ён на Глеба Крыўцова гуляе. Пруднік. Давыскіба. Падача ў штрафную. І зноў жа не па пазіцыі, дзе Радзівон Медведев знаходзіўся. Давыскіба захоўвае мяч за сваёй камандай. Пруднік. Пруднік на Скрипніка. Скрипнік на Прудніка. Зноў жа Пруднік. Наперад на Цыка. Ёсць Скрипнік, падключаецца ён і ў руку. У руку футбалісту Слуцка мяч трапляе. Гэта пенальці у вароты каманды Лібранаўца. У падкаце сцяліўся Алексей Семёнаў, той самы Алексей Семёнаў, які сёння замяняе Ігнація Сідара. Ну, будем глядзець. Бранавец галкіпер вопытнейшы. Таму гэты пенальці яшчэ трэба забіць. Кирилл Ганчарык, Роман Давыскіба і Глеб Скрипник. Не Глеб Скрипник, Арсен Давидович быў каля мяча.
Застаецца Кірыл Ганчарык, бярэ ён на сябе адказнасць за гэты эпізод, як капітан. Ну і супраць Іллі Бранаўца дзейнічае Кірыл Ганчарык. Кірыл Ганчарык супраць Іллі Бранаўца, Ілля Бранавец супраць Кірыла Ганчарыка. Ну і зараз футбалістам тлумачаць, дзе яны павінны знаходзіцца ў момант удару. Ганчарык прабівае і, нягледзячы на тое, што здагадаўся, у які кут пойдзе мяч, не дацягнуўся да яго Ілля Бранавец. 1-1 у нас у гэтым матчы. Памыліўся насамрэч Слуцк у гэтым эпізодзе, памыліўся Алексей Сямёнаў, і Астравец зраўнівае лік у нашым матчы. Дарэчы, можна ўзгадаць, што сёння Кірыл Ганчарык две добрыя справы зрабіў. Забіў гол за сваю каманду, і перад матчам, калі ішоў моцны дождж, бол боя прыкрыў вымпелам. Нас тым часам Слуцк у атацы, Канцедайлаў вуглавы на карысць Слуцка. І яшчэ адна замена ў складзе Астраўца будзе рыхтавацца. Максім Бойчанка з'явіцца на футбольным полі, расійскі крайні нападаючы, ну і падвойная замена ў складзе Слуцка. Подача ад Слуцка на далёкую, скидка, але там Глеб Скрипник. Дарэчы, што цікава, далёка не самы высокі Глеб Скрипник, мяч перахапіў. Ганчарыка збіваюць з ног, гэта павінна быць адкладзеная жоўтая картка для Павла Цыслюкевіча. Зрыв атакі. Астравец працягвае наступ, памыляецца, ну і на гэтым эпізодзе можна было Павлу Рудзянкову свісток даваць і даваць жоўтую картку капітану Слуцка, але ж вырашыў пакуль арбітр без папярэджання пакінуць аднаго з самых вопытных футбалістаў у нас на поле. Мы будзем глядзець за працягам. Гульня у нас усё больш і больш пачынае раскрывацца. У Слуцка бачу я Владислава Чабатара, які выйдзе на замену, і Дмітрая Некрашевіча. Для Некрашевіча матч насамрэч вельмі прынцыповы. Калісьці гэты хлопец пераходзіў у Астравец, але правёў толькі паўгады і не спатрэбіўся камандзе тады яшчэ Юрыя Каратая. Владислав Чабатар, дарэчы, таксама ўзімку мог у Астраўцы апынуцца, але не склалася. Падпісаў ён пагадненне са Слуцкам. Катляроў у штрафной аддае перадачу, Цык не паспеў набегчы на гэты мяч. І гэта аут на карысць Астраўца. І замены ў складах каманд у Слуцка. Павел Цыслюкевіч саступае месца Дмітрию Некрашевічу. Гэта моцнае раскрыццё гэтага самага краю. Але гэта стаўка на маладосць, на дрыблінг, на свежасць. У Астраўца Артём Давідовіч мяняецца з Максімам Бойчанкам. Замена па пазіцыі. У Давідовіча ёсць жоўтая картка пры гэтым усім. Ну і Владислав Федосаў, Владислав Чабатар, яшчэ адна замена ў складзе Слуцка. Таксама ўсё лагічна, ўсё па пазіцыі. Федосаў свой гол здолеў забіць і саступае месца свайму цёзку. І будзем глядзець за тым, як новыя футбалісты праявяць сябе ў гэтым матчы. Цык прастрэльвае ў штрафную, Слуцк падбірае гэты прастрэл. І зараз трэба астраўчанам ляцець у абарону, але ж не пабачыў мяч Владислав Чабатар, хаця велізарная зона была. Да выскіба. Не здолеў Рума перагуляць. Рум пяткай на Чабатара, але там Іван Мокшин першы на мячы. Чабатар. Даніл Цык, як жа прыбірае суперніка. Скідае наперад, там Дмітрий Некрашевіч. Моцная перадача бок Канцедайлава. Некрашевіч атрымлівае перадачу ў адказ.
сутыкаецца з Александром Котляровым. Ну якая жоўтая картка? Павел Рудзянкоў падстаўляўся сам Дмітрый Некрашевич под гэтае парушэнне. Вось такі у нас эпізод Дмітрый Некрашевич зарабляе. Слуцк, і тут насамрэч, узгадваючы жоўтую картку Артёму Давідовічу за сімуляцыю, не разумееш паслядоўнасці арбітра. Чаму насамрэч у падобных эпізодах прымаецца зусім розныя рашэнні. Хаця не будзем мы весці гаворку пра тое, што праў ці не праў у гэтым эпізодзе. Павел Рудзянкоў арбітр вопытны, арбітр многа працуе ўжо ў футболе. Ну і вось зараз Арсень Канцыдайлаў каля мяча, будзе ён прабіваць, судзячы па ўсім. Выстаўляе Владзіслаў Дрозд Мурок з 3 партнёраў. І вось такі варыянт розыгрышу ад Слуцка. Але ж Максім Бойченка чапляецца за мяч, Бойченка паляцеў наперад. А гэта, дарэчы, адрозненне ад Чабатара, футбаліст, які мог апынуцца ў Слуцку, але апынуўся ў Астраўцы. Бранавец выходзіць з варот, мяч у рукі забірае, не дазволіўшы Глебу Скрыпніку прабіць. 70-я хвіліна, у нас з вами 1-1, і матч насамрэч проста на заглядзенне. Глеб Скрыпнік ляціць у падкаце, выбівае мяч па-за межы поля. І Роман Давыскіба зараз гуляе на Глеба Скрыпніка. Ганчарык, Мядзведзеў бок Бойчанкі, Бойчанка там не паспее. Да мяча Шкондзін яго перагуляў. Курловіч наперад, Рум, скидка ў бок Чабатара, але там зноў жа дліннаногі Глеб Крыўцоў прыбягае. Дрозд моцна наперад, у бок Радзівона Мядзведзева, той перагуляў паветры галкіпера. Той перагуляў паветры абаронцу, не перагуляў галкіпера. І вось Артём Толкін гуляе на Артура Чудука. Сямёнаў на партнёра. Гэта Толкін. Чудук. Па-за межы поля мяч адпраўляе. Аут на карысць Астраўца. Ну, у нас яшчэ група футбалістаў у зелена-белых цішотках размінаецца. Гэта замены ўжо магчымыя ў цэнтр поля. Там бачу я Ягора Міхея, бачу я Александра Федосенка і Артёма Ганжурова. Хтосьці з іх можа на поле хутка з'явіцца. Ну і зараз ніякага пенальці не будзе прызначаць Павел Рудзянкоў за гэтую барацьбу Владзіслава Чабатара і Глеба Крыўцова. Крыўцоў усё рабіў дакладна, проста корпусам прыкрыў мяч ад суперніка. Ну а Чабатару нічога не заставалася, каб спрабаваць заваліцца. І нас аут на карысць Слуцка. Некрашевич. Уводзіць мяч, Рум прайграе барацьбу. Курловіч. Сычоў, няўдалае дзеянне ад Владзіслава Сычова. Збіваюць з ног Івана Мокшына, парушэнне правілаў з боку 9-го нумара Слуцка. Ну і хутчэй за ўсё, першы у нас кандыдат на замену Астраўцы гэта Даніл Цык. Ляжыць ён на газоне, зводзіць яго нагу. Ну і на гэты сігнал трэнерскі штаб зелена-белых можа адрэагаваць. Хаця вось там размінаецца Ягор Міхей, ён апорны паўабаронца. Ну і гэта ці то опцыя для замены Романа Давыскібы,
ці то опцыя для замены Даніла Цыка з перабудовай у два апорныя паўабаронцы за змяшчэннем вяршыні гэтага трохкутніка ў цэнтры. Зараз у нас Давыскіба дзейнічае вышэй, Ганчарык і Цык. Давыскіба дзейнічае бліжэй да сваіх варот, Ганчарык і Цык дзейнічаюць вышэй, хаця вось Роман Давыскіба, напрыклад, перыядычна і ўздымаецца. Нас тым часам Бранавец адпраўляе мяч у бок Канцыдайлава, і тут Чабатар на Некрашевіча гуляе. Некрашевіч наперад, распасоўка, і не даходзіць мяч да штрафной астраўца, але вяртаецца да Слуцка. Толкін. Рум. Не праходзіць перадача, Глеб Скрыпнік страхуе. Кірыл Ганчарык спрабаваў ці то на партнёра, ці то сабе на ход. Ні тое, ні іншае не атрымалася. Ну і падвойная замена. Александр Федосенко і Ягор Міхей з'явяцца на поле. Гэта ў нас ракіроўкі ў цэнтр поля для Романа Давыскібы і Даніла Цыка. Хутчэй за ўсё. Тым часам аут на карысць Слуцка. Дмітрый Некрашевіч будзе яго выконваць. Курловіч. Мяк падае, але там Крыўцоў першы на мячы. Рум. Яшчэ адзін закід у бок Канцыдайлава. Канцыдайлаў захоўвае мяч у гульні. І захоўваецца ён у Слуцку. Дарэчы, Курловіч нізам на партнёра. Удар па варотах. Рыкашэтам ад суперніка ідзе мяч вышэй за браму. Вуглавы на карысць Слуцка. 75-я хвіліна у нас ідзе. Ну і падвойная замена ў складзе астраўца. Александр Федосенко і Ягор Міхей з'явяцца на полі. Але хутчэй за ўсё пасля гэтага стандарта ўжо Павел Рудзянкоў дасць замену. Зараз тлумачыць ён футбалістам зноў жа правілы барацьбы. І рыхтуецца Арсеній Канцыдайлаў падаць. Робіць ён гэта ў Брамніцкую. Першы там на мячы Глеб Крыўцоў. Аут на карысць Слуцка. Зноў жа няма паўзы на замену. Некрашевіч пракідвае наперад на Канцыдайлава. Канцыдайлаў падае. Ну і вось зараз даць замену. Зноў жа Павел Рудзянкоў нікога не чуе. Владислав Дрозд перад сабой адбівае і забірае ў рукі пасля другой спробы. Ну тут пытанне, дарэчы, для гэтай паўзы да арбітраў, да іх камунікацыі. Ёсць чацвёрты рэферы, ёсць бакавы рэфер, яны павінны галоўнаму падказваць. Глядзім далей. Владислав Дрозд. У нас з мячом сустракаецца Пруднік. Пруднік моцна пераводзіць у бок Івана Мокшына. Мокшын з мячом сустрэўся. Мокшын, перадача на Бойчанку. Бойчанка далей, нізам на Цыка. Цык! Цык абірае пазіцыю. Адпраўляе мяч у штрафную. І што там? Вуглавы. Вуглавы на карысць цяпер ужо астраўца. І вось тая самая падвойная замена, якую мы анансавалі. Даніл Цык мяняецца з Александром Федосенком. І Роман Давыскіба, Ягор Міхей. Усё мы дакладна казалі пра гэтыя ракіроўкі. 78 хвілін Цык і Давыскіба правялі на поле. Насамрэч, якасная гульня супраць лідару чэмпіянату ад абодвух. Ну і зараз Александр Федосенко, чалавек, які ў міжсезонні Слуцку забіваў у складзе астраўца, і Ягор Міхей з'яўляюцца на футбольным поле. Рыхтуецца у нас Кірыл Ганчарык. Выканаць гэты стандарт. І замена ў складзе Слуцка у нас адбываецца. Замест
Владислава Сычова. На поле з'явіцца Владислав Кульчыцкі. Гэта, дарэчы, не па пазіцыі замена. Кульчыцкі больш гулец такога цэнтру поля плану. Сычоў у нас усё ж таки больш атакуючы. Падача! Бранавец мяч у рукі забірае, але ж бачым, што Кульчыцкі зараз на пазіцыі нават цэнтр форварда апынуўся. Федосенко не здолеў выйсці, але здолеў захаваць для сваёй каманды. І аут на карысць Слуцка. І на метраў 5 назад трэба Андрэю Руму змяшчацца для таго, каб гэты стандарт выканаць. Зараз Павел Рудзянкоў доўга даносіў сваю мысль да капітана Слуцка. Ну і тым часам Слуцку сваю атацыю, удар па варотах. Вышэй за браму мяч ідзе. Пасля чарговай спробы аднаго са слуцкіх футбалістаў. Гэта Вадзім Курловіч быў. Курловіч, насамрэч, яшчэ ў вышэйшай лізе славіўся якасным далёкім ударам. Дрозд. На Крыўцова гуляе. Крыўцоў, памылка. І ці скарыстаецца Канцыдайлаў, скідае на Кульчыцкага, загуляўся Слуцк, прабівае праз сябе Владислав Чабатар. Астравец ледзь сам сабе праблемы не прыдумаў на роўным месцы. Глеб Крыўцоў зараз памыляецца, і вось іншы варыянт прапануе Владислав Дрозд для сваіх партнёраў, прапануе ўсім ісці кудысьці наперад. Кажа, не тварыце нешта незразумела ў маёй штрафной, наце вам мяч на палову поля суперніка, спрабуйце прыдумаць штосьці там. Міхей выйграе паветра, Рум на падборы. Барацьба за мяч працягваецца. Зноў жа ён у паветры. Бойченко. І не самая лепшая перадача. Не самая лепшая перадача ад Максима Бойченкі, але даходзіць мяч да Радзіона Мядзведзева. Той цягне мяч наперад. І даходзіць мяч да Іллі Бранаўца, які адразу яго адпраўляе на Владислава Чабатара. Чабатар барацьбу Крыўцову прайграў. І парушэнне правілаў з боку Івана Мокшына. Стандарт для Слуцка чарговы. 82-я хвіліна у нас ідзе. Падача. Спроба там прабіць кагосьці са слуцчан. Але ідзе мяч міма створа, і Владислав Дрозд зноў партнёру прапануе ісці наперад. Моцна. Дрозд адпраўляе мяч у гульню. Але там Сямёнаў з ім сустракаецца. Шкондзін. Закід у бок Чабатара. Але там Глеб Крыўцоў, які мяч выбівае па-за межы поля. І Вадзім Курловіч будзе яго уводзіць у гульню, робіць гэта праз Рума. Рум мяч страчвае, Бойченко. Наперад перадача на Радзіона Мядзведзева, нападаючы з мячом сустракаецца. Але гэта аут на карысць Слуцка зноў жа.
Чудук. На Толкіна, знов Чудук. На Кульчицкага. Той перадача знаходзіць Дмітрия Некрашевича, але не знаходзіць мяч. Дмітрий Некрашевич спужаўся, такое пачуццё Даніла Прудніка і яго паскарэння. Ну, а у нас тым часам ідзе 84-я хвіліна. Дрозд моцна наперад адпраўляе мяч. Мядзведзеў выйграе барацьбу. Катляроў. Катляроў мяч захаваў для сваёй каманды, нягледзячы на няўдалую перадачу. Скрыпнік. На Прудніка. Ёсць варыянт з галкіперам адгуляцца. Гэта Даніл Пруднік і робіць. Владислав Дрозд на Глеба Крыўцова, той зноў жа на Данілу Прудніка. Катляроў. На Мядзведзева. Мядзведзеў наперад на Федосенко. Федосенко далей на партнёра. Ёсць скидка на Мядзведзева. Мядзведзеў з мячом сустракаецца. Але робіць гэта на краі штрафной. Скрыпнік. Михей. Подача. Подача неудалая. Тут Арсень Канцыдайлаў. Ці кранаўся мяча? Не кранаўся. Аут на карысць Слуцка. Прыгожа так Ягор Михей спрабаваў адправіць мяч у гульню, у штрафную, але ж не дацягнуліся партнёры. Астравец зараз мяч забраў, зарабіў аут на сваю карысць. І Радзён Мядзведзеў гэты мяч страціў. Кульчыцкі. Кульчыцкі чакае партнёраў. Змяшчаецца ў край Владислав Кульчыцкі. Уступае ў барацьбу. І даходзіць мяч да Арсеня Канцыдайлава. Канцыдайлаў зараз супраць Александра Федосенка. Перадачай знаходзіць Кульчыцкага. Але ж праблема тая, што і у Дмітрия Некрашевича не паспявае Владислав Кульчыцкі да мяча, хаця свежыя абодва. Ну, этот велізарную прастору насамрэч астраўчане пакінулі супернікам. Владислав Дрозд рыхтуецца мяч увесці ў гульню. Закид наперад. Катляроў, Федосенко. Неудалая скидка ад Александра. Іван Мокшин з мячом сустракаецца. Мокшин супраць Кульчыцкага барацьбу выйграе. І робіць гэта без парушэння правілаў. Прычым Ганчарык. Ганчарык страціў мяч. У падкаце Шкондзін добра згуляў. І неудала зараз Слуцку сваю вылазку пайшоў. Раскрываецца у нас гульня напрыканцы зноў жа. Бачым мы, што кожная з каманд хоча ўсё ж такі сёння 3 пункты забраць, не пагаджаюцца на падзел. Ну і зноў жа Глеб Скрыпнік на Александра Федосенку. Той зноў жа барацьбу Кульчыцкаму прайграе. Мокшин у барацьбе са Шкондзіным. Выйгралі астраўчане гэтую барацьбу. Федосенко. Няўдалая скидка. Канцыдайлаў. Аддаў перадачу на партнёра. У штрафной мяч. Шкондзін з ім не сустракаецца. І зноў жа Слуцк будзе шукаць варыянт пазіцыйна разгарнуць гэтую атаку. Падача ў бок Чабатара. Чабатар скідае. Канцыдайлаў прабівае, трапляе ў суперніка. І Глеб Скрыпнік выбівае мяч, робіць гэта дакладна ў поле. Радзіон Мядзведзеў
паспявае да гэтага мяча. Радзіону Мядзведзеву зараз галоўна яго яшчэ і захаваць. Мядзведзеў прабівае, трапляе ў Чудука. Ляціць мяч у зону, дзе Алексей Сямёнаў дзейнічае. Сямёнаў мяч захоўвае ў гульні. Крыўцоў выйграе барацьбу Чабатара на грані парушэння. Але ж за Слуцкам мяч застаецца. Некрашевіч. Падача моцная, але недакладна, як казаў класік і мэтр нашага каментатарскага цеха Владимир Новицкі. І Арсень Канцыдаева ідзе адпачываць. Замест яго на полі з'яўляецца Ілля Цішуроў. Малады нападаючы, калісьці зрабіў сабе імя ў другой лізе, у цэнтры футбола брэсцкім, але пераход на больш моцны ўзровень у Іллі Цішурова не атрымаўся. Ні ў Пінску, у Валне, дзе ён быў, ні ў Слуцку пакуль што мы не бачым таго яскравага Цішурова, які забіваў 20-камі, 30-камі за сезон, але ж ўсё ж такі у нас зараз моцны правал паміж прафесійным футболам вышэйшай першай лігай і паўаматарскім футболам лігай другой. Тым часам Ганчарык на Катлярова згуляў. Катляроў прабівае здалёк Александр Катляроў і вымушае Іллю Бранаўца аббягаць вароты і шукаць мяч. Толкін. Апошнія секунды асноўнага часу у нас ідуць. 1-1 у супрацьстаянні Астраўца і Слуцка. Міхей. Міхей сустрэўся з мячом, сам пацягнуў наперад, аддаў на Катлярова. Катляроў, цэнтр, Александр Федосенко не ўключаецца пад гэты мяч. 3 хвіліны у нас дададзена да асноўнага часу. Тым часам Владислав Кульчыцкі на Дмітрия Некрашевича. Некрашевич падае. І вуглавы каля варот Астраўца на першай дададзенай хвіліне. Уключаюцца трыбуны. Падтрымліваць Слуцк. І Ілля Цішуроў ідзе да мяча. Ну тут ледь не ўсёй каманды ўжо лідары табліцы у штрафной. Падача, Дрозд кулакамі моцна выбівае, але выбівае дакладна на суперніку. Другая спроба выбіць на Александра Катлярова ідзе, але зноў жа Слуцк падбірае. Робіць гэта Курловіч. Падача Толкіна. Прабівае Чабатар і галкіпер мяч у рукі забірае. Дрозд моцна адпраўляе мяч наперад. Федосенко дзейнічае, ну зусім няўдала. Цішуроў сустракаецца з мячом на краі, аддае на партнёра. Зноў жа падача бок Чабатара. Чабатар мяч апрацоўвае, пакуль апрацоўвае, супернікі выбіваюць. Радзівон Мядзведзеў і Александр Катляроў не здолеў за гэтую скідку зачапіцца. Скідку ад суперніка, дарэчы. Сямёнаў цяпер ужо проста на падачу. Дрозд фіксуе мяч у руках перад Чабатаром. І хвіліна з 3 дададзеных у нас застаецца. Мацнейшы вынас ад Уладзіслава Дрозда. Александр Федосенко за мяч чапляецца, зарабляе аут на карысць сваёй каманды. Бойченко, скидка на партнёра. Трэба шукаць варыянт у штрафной зараз астраўчанам. Міхей, перадача на Ганчарыка. Ганчарык далей на Мядзведзева. Радзіон не ўключыўся ў эпізод. Не чакаў такой вось філіграннай апрацоўкі. Скидку бок Чабатара, збівае таго з ног Даніл Пруднік. І фіксуе парушэнне правілаў Павел Рудзянкоў. Гэта, здаецца, апошняя магчымасць Слуцка ўсё ж такі вырваць перамогу ў гэтым матчы.
Ілля Цішуроў каля мяча. Ну і тут ніякага удара. Тут усё рыхтуецца да падачы. Хаця Мурок з 3 футбалістаў астравецкіх становіцца. Федосенко, Катляров, Ганчарык у гэтым Мурку. Цішуроў супраць іх. І зноў жа можа Слуцк паспрабаваць нізам разгуляць, дарэчы. Цішуроў уздымае руку, што будзе падаваць. Ідзе мяч у штрафную, выбіваюцца страўчане. І парушэнне правіла з боку Слуцка фіксуе 1-1 у гэтай гульні. Цікавы матч, які і павінен насамрэч быў сканчвацца нічыей цягам момантаў. Ну, у нас Астравец 8-ю нічыю ў чэмпіянаце зарабляе. У 14 турах самая міралюбівая каманда першай лігі. Слуцк двойчы запар ужо не перамагае. І мы з вами паціху будзем развітвацца. Працаваў для вас на гэтым матчы каментатар Іван Міцкевіч. Дзякуй усім, што паглядзелі нашу трансляцыю на YouTube-канале АБФФ. Бывайце здаровыя, жывіце багата і сустрэнемся на беларускім футболе.